Прывітанне, мяне завуць Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу японскае кімано. Па-японску правільна казаць не кімано, а кімоно. Даслоўна перакладаецца як рэч, якую носяць. Прасцей кажучы, адзенне. Існуе вельмі шмат разнавіднасцяў кімано. Амаль на любы выпадак жыцця. Асабліва гэта датычыцца жаночага адзення. І для паўсядзённага жыцця, і для афіцыйных мерапрыемстваў, для чайных цырымоній, для замужняй жанчыны, для незамужняй дзяўчыны, для вяселля, для пахавання, для гейш, для выпускніц універсітэтаў, зімовы з цёплымі каўнярамі і лёгкія цёплыя халаты. А вось для адзення розных адзінаборстваў слова кімано выкарыстоўваем толькі мы. Правільна казаць догі. Ці з'яўляецца нормай зараз у Японіі насіць кімано? Так, пакуль яшчэ норма. Не экзотыка. Але гэта як у выпадку з прыгожай вячэрняй сукенкай. Пры жаданні можна хоць кожны дзень насіць, але не ўсюды гэта будзе дарэчы. Не, у выхадны дзень, калі добры настрой, людзі гуляюць. Хтосьці з сябрамі, хтосьці адзін. Спатканні ў кімано папулярныя, але ўсё роўна такія прагулкі, як правіла, плануюцца загадзя. Каб пайсці, напрыклад, у паліклініку, кімано, канешне, апранаць не стануць. І на працу таксама ўжо ў такім адзенні не ходзяць. Звычайна патрэбна прычына, але такіх прычын так шмат, што кожны японец хаця бы раз у жыцці апранае кімано. Канешне, некаторыя японцы ў сваём гардэробе маюць асабістае кімано з фамільным гербам на грудзях, усё як трэба. Але ж сапраўднае кімано даволі дарагое, таму часцей за ўсё японцы бяруць кімано на пракат. Чым мы зараз і займемся. Мы тут запісаліся аднімі з першых сюды ў гэта месца, але ж людзей ужо шмат, таму трэба хутчэй выбіраць кімано правільных колераў, пакуль не разабралі. Вам якое падабаецца? У Беларусі у мяне рост такі, сярэдні, 1,77, але ж тут LL. Ну што, да каго я падобны? За неправільны адказ буду адразу баніць, разумела? Карацей, я першы раз у кімано, таму мы крыху прагуляемся, я ледзь прывыкну і потым вам раскажу пра свае адчуванні, добра? Пайшлі гуляць.
Дарэчы, мы сёння гуляем па горадзе Кіёта. Гэта, хто не ведае, былая сталіца Японіі. Мы сюды прыехалі не проста так. Атмасфера старага гораду ідэальна падыходзіць да прагулкі ў нацыянальным адзенні. Ну і па-другое, тут шмат людзей у кімано. Так што ніхто на нас пальцам, я спадзяюся, тыкаць не будзе. Ну, на мяне, як на замежнікаў, все роўна пазіраюць. Ну, я ўжо прывык да гэтага. Я не спецыяліст па Токіа, але, калі памятаю, там у асноўнай масе людзі ходзяць у кімано ў раёне Асакуса ці каля буйных храмаў. Тут у Кіёта паўсюль. Паўсюль можна сустрэць людзей у кімано і ў жылых кварталах, і ў рэстаранах, на рынках, у метро. Так, Анька? Ага. Мне гэта вельмі падабаецца. Ну, а цяпер падрабязна пра кімано. Хапае всякіх адрозненняў, напрыклад, рукавы, малюнкі. Але ж галоўнае адрозненне – гэта колер тканіны. Калі у жанчыны ці дзяўчыны кімано рознакаляровае, яркае, то у мужчын, як правіла, цёмныя тоны. Чорны, карычневы, зялёны, сіні ці шэры. Вось, у нас усіх паўсядзённае кімано сёння, але ж у ёшыкі трохі іншы стыль. Заўважылі ці не? Вся справа ў тым, што у нас, у мяне і ў дзяцей кімано для прагулкі па вуліцы, а у ёшыкі для памяшканняў. Гэта яе асабістае кімано. Ну як асабістае? Атрымала ў спадчыну. Жаночае адзенне складаецца з 10 ці больш элементаў. Калі як у мужчын, іх усяго 5. Каб надзець кімано самому, патрэбная пастаянная практыка. Ёшыка на гэта патраціла амаль гадзіну і дапусціла адну грубую памылку. Мы ўбачылі, калі ехалі ў Кіёта, але падумалі, што нічога страшнага, ніхто не заўважыць. Заўважылі! Толькі мы выйшлі з машыны, падышла нейкая бабуля і сказала, што так рабіць нельга. Ёшыка цяпер крыху саромецца, таму папрасіла вам не расказваць, у чым памылка. Потым жонка паспяшалася ў магазин кімано, дзе мы бралі свае ў арэнду, і там добрыя людзі дапамаглі ёй пераапрануцца. Колькі каштуе кімано? Арэнда вось такого кімано каштуе недорага. Усяго $30 за дзень. Гэта паўсядзённае кімано, тканіны недарагія, малюнкі не унікальныя, носіць шмат людзей, таму і догляд не самы якасны. Нас запэўнілі, што гэта кімано пашыта ў Японіі, але я ведаю, што сярод таннай вопраткі вельмі шмат і кітайскай падробкі. У некаторых крамах можна толькі прымерыць кімано без прагулкі. Гэта каштуе прыкладна $15. Таксама за $15 дзяўчынкам і жанчынам зробяць класічную прычоску. Але ёсць, вядома, і дарагія кімано. Калі мы кажам пра афіцыйны стыль, якісьці мерапрыемствы, чайнай цырымоніі, гэта ўжо $300-500. Ну а за святочныя ўборы, напрыклад, для вяселля, дасягнення паўналецця, выпускнога вечара, кошт даходзіць і да некалькі $1000. Гэта толькі за арэнду. Ну што, ўвогуле мы яшчэ трохі пагуляем, а вы пераварыце то, што я тут нагаварыў. У розных рэгіёнах кімано вырабляецца па-рознаму. Але калі казаць пра тканіну,
што для таннага адзення часцей за ўсё выкарыстоўваецца бавоўна, а для дарагога, зразумела, шоўк. Каб тканіну не спасаваць, кімано сціраюць не цалкам, а часткова, асабліва каўнер. Не ведаю, як цяпер, але ў былыя часы пасля кожнага апранання кімано распарвалі і зноў сшывалі. Дзяўчыны імкнуцца насіць кімано ў адпаведнасці з сезонам. Напрыклад, зараз вясна, красаванне сакуры, таму большасць японак выбіраюць белыя ці ружовыя кімано з кветкамі, вішні ці слівы. Акрамя крам, у Японіі ёсць галерэі, выстаўкі, музеі, прысвечаныя кімано, модныя паказы. Амаль у кожным горадзе ёсць курсы, дзе вучаць, як правільна апранацца. Гэта я да таго, што кімано не проста традыцыйнае адзенне, але і важная частка ў тым ліку і сучаснай японскай культуры. Ну что, наша прогулка подошла до конца, тому поделюсь з вами своими ураженнями. Мы уже гуляем колькі, гадзіны 3-4, я яшчэ не прывык. Не, хадзіць, у прынцыпе, не складана, але ж кімано не пазваляе рабіць вялікія крокі. Мне здаецца, таму кімано і сфарміравала такі менталітэт у японцаў. Яны ж супакойныя, не спяшаюцца. Куды ж тут будеш спяшацца, калі хуткасць метр у гадзіну? Гэта не тое, што нашыя продкі сяляне, так? Кашуля да кален і чыста поле, бегай колькі хочаш. Калі вы першы раз на канале, хочу сказаць, што гэта не влог. Мабыць, так атрымалася сёння, але ж гэта не влог. Канал не пра мяне, не пра сям'ю. Канал пра Японію, пра яе прыгажосць, пра нейкія асаблівасці, мабыць, дзіўныя. Дарэчы, пра дзіўныя асаблівасці. Вось паглядзіце на гэтыя шкарпэткі. Аператор, пакажы шкарпэткі. Я спачатку падумаў, што гэта намёк на тое, што я алень. Але ж на самой справе ўсіх такія шкарпэткі для кімано. Не алень. Дарэчы, пра аленяў. Гэта відэа не першае на беларускай мове. У лютым я ўжо выкладваў пра горад Нара, дзе разам з людзьмі бегаюць, гуляюць алені па гораду. Ось такія справы. Калі спадабалася, вялікі палец уверх. Ну а пакуль.